Прывітанне, з вами вялікі біт, гэта 19 выпуск кухні фаластара. Сёння мы трохі змяняем фармат і будзем размаўляць не пра дасягненні і завяршэнні фаластара, а пра ўзнікаючыя праблемы, выклікі. Таму гэты выпуск 19 будзе карысны тым, хто хоча далучыцца да сумеснага вырашэння гэтых задач і выклікаў, або для тых арганізацый, у якіх узнікае тое самае. Карацей, гэта такая рэфлексія, падчас якой мы спрабуем зразумець, як вырашыць пытанне прасоўвання і раскруткі фаластара. Не толькі фаластара, а наогул для грамадскай арганізацыі, у якой няма бюджэта ці зеро бюджэт, нулявы бюджэт для вырашэння гэтай задачы. Навошта гэта? Для таго, каб магчыма было размаўляць з аўдыторыяй, каб магчыма было пашыраць сваю сферу дзеяння, сваю уплыў на грамадства і такім чынам змяняць гэта грамадства. Таму прасоўванне, гэта стратэгія, гэта частка дзейнасці неабходная ледзь не ўсім. І я распавяду трохі гісторыю фаластара, як гэта адбывалася. У далёкім 2015 годзе мы вельмі задумаліся пра гэта пытанне, выпусцілі шэраг дэматыватараў ці матыватараў, пусцілі яго па сацыяльных сетках, але ў прынцыпе водгука не было. У мінулым годзе мы шукалі піяршчыка праз прапанову розных плюшак, там гэта наша праца за трафік, праца за абеды і гэтак далей. Карацей, спрабавалі неяк творча прыцягнуць піяршчыка ў нашу каманду. Але гэта таксама нам не дапамагала, і мы што рабілі? Мы яшчэ ў 2015 годзе наведвалі курсы Беларускай асацыяцыі журналістаў, там дзе распавядалі, як усе гэтыя працэсы сумаўлення з прэсай, раскруткі адбываюцца ў больш тонкіх матэрыях. Гэта нам дало трошкі выніку, але ўсё роўна неяк яно ўсё здулася, і мы не адчулі такога суперпашырэння нашай аўдыторыі. І гэтым сакавіку мы наведвалі канферэнцыю «Піар-кветка», дзе маладыя студэнты прапаноўвалі свае так званыя камунікатыўныя стратэгіі. Гэта слова будзе сёння нашым ключавым словам, камунікатыўныя стратэгіі. І на гэтай піар-кветцы яны распавядалі, як яны будуць прасоўваць нейкія новыя прадукты, паслугі ці ідэі. І гэта, канешне, зацікавіла, таму што студэнты прапаноўвалі пэўную логіку, згодна якой гэта ўсё адбываецца. Але, вядома, мы загнаны як і большасць невялікіх арганізацый, маюць пастаянныя задачы, думаць пра нейкую дадатковую стратэгію часу няма, і гэта ўсё забываецца. Але месяц назад мне давялося пабываць трошкі больш на канферэнцыі Вікімедыі, дзе я трапіў на майстар-клас па камунікатыўнай стратэгіі. І там мне вельмі ўсё спадабалася, таму што гэты працэс піяра, працэс прасоўвання дзейнасці арганізацыі быў паказаны вельмі лаканічна, вельмі паслядоўна і разбіты на 6 пунктаў. Пералічу гэтыя пункты. Першы пункт – гэта вызначэнне пэўнай накіраванасці, гэта значыць унутранае, знешняе, гэта вызначэнне аўдыторыі, гэта вызначэнне графіка, калі гэта ўсё будзе адбывацца, гэта вызначэнне каналаў камунікацыі, слова каналы камунікацыі, пасля гэта вызначэнне, зараз я падгляджу, каб нічога не забыць, таму што, як кажуць, правяраеш. Ключавое пасланне, тое, што будзе ў камунікатыўнай ключавым пасланнем, і так званая мэта, якая звычайна разбіваецца на гэту абрэвіатуру SMART – Specific, Measurable, Attainable, Realistic і Time-bound. Гэтыя 5 пунктаў, у мэце. Але, вядома, мэту рэкамендуюць разглядаць апошняй. Чаму? Я магу таксама зрабіць сваё тлумачэнне, але пройдземся па ўсіх пунктах. І так, першы пункт у нас накіраванасць. Накіраванасць азначае, куды будзе накіравана стратэгія прасоўвання
Она будзе накіравана на ўнутр арганізацыі. Як правіла, гэта вельмі актуальна, калі вы працуеце з нейкай вялікай супольнасцю ці вялікай арганізацыяй, ці на знешні. Гэта, як правіла, калі вы выходзіце на нейкую новую аўдыторыю, заваёўваеце галасы ці увагу грамадства. Вось гэта знешняя накіраванасць. Першы пункт. Перш за ўсё, гэта трэба вызначыць перад пачаткам стратэгіі прасоўвання, ці, як я называю, камунікатыўнай стратэгіі. Другі пункт, вось тое, што самае цікава, гэта аўдыторыя. Аўдыторыя вас цікавяць студэнты 15-16 год, якія схільны да лічбавых тэхналогій, ці вас цікавяць нейкія сямейныя парачкі, якім важна, каб усе кацяты на планеце жылі шчасліва. Вось, і гэта, умоўна кажучы, складаецца наступны пункт. Хто будзе, якая частка грамадства вас цікавіць для таго, каб давесці вось гэту ідэю ці зрабіць гэту частку грамадства лепей. Вось, гэта другі пункт, ён называецца аўдыторыя, і патрабуе вельмі уважлівага разгляду, пачынаючы з дэмаграфічна, заканчваючы паводзінамі і гэтак далей. Трэці пункт – гэта графік. Вось, ну, я не ведаю наогул паслядоўнасць, у якой усё вельмі супер класна, але паўтараю то, што я вось чуў на вікі-канферэнцыі, вікімедыі. Вось, графік. Значыць, графік – гэта як усім арганізатарам грамадскіх ініцыятыў ці нейкіх праектаў, вядома, што трэба пабудаваць графік ад сённяшняга стану да шчасця, які будзе напоўнены пэўнымі дзеяннямі. Вось, у камунікатыўнай стратэгіі гэта хутчэй за ўсё нейкія публічныя мерапрыемствы, калі вы узаемадзейнічаеце з грамадствам. Гэта значыць, напрыклад, праводзіце нейкае публічнае мерапрыемства, распаўсюджваеце нейкую друкаваную прадукцыю, робіце нейкі рэкламны вірусны ролік і гэтак далей. Вось, і ўсё гэта вось як бы напоўнена ў графіку, калі пачынаеце, што, хто адказаны, дэдлайны, ну і гэтак далей. Усё такое в пэўным сэнсе ўжо знаёмае і сумна. І пераходзім да наступнага кроку, гэта каналы камунікацыі. Дык вось, праз што вы будзеце дасягаць вось тых школьнікаў, студэнтаў, ці, напрыклад, распрацоўшчыкаў, да? Ці можна знайсці распрацоўшчыка, напрыклад, у Фейсбуку, як шмат іх там канцэнтруецца. Ці, напрыклад, нам патрэбны блогеры, якія пішуць, вось, і ці знойдзем мы блогера на гітхабе, ці, магчыма, мы знойдзем яго ў ВКонтакце, ці, можа, гэта не зусім не тое месца, трэба ісці на нейкую фрылансерскую пляцоўку і там лавіць рыбку пад назвай блогер. Вось гэта тое, што называецца каналамі камунікацыямі. Яны могуць быць вядомыя, яны могуць з аднаго боку быць віртуальнымі, гэта значыць онлайн, у інтэрнэце, сацыяльныя сеткі, там рассылкі і гэтак далей, падпіскі. А з другога боку, гэта могуць быць вельмі рэальныя месцы, такія як канферэнцыі і розныя падзеі. Вось гэта каналы камунікацыі, яны вельмі добра дапасуюцца з аўдыторыяй. Калі вы думаеце пра каналы камунікацыі, яно вельмі так вось перавінкоўваецца. Калі нельга прыдумаць нейкі канал камунікацыі, які не будзе адпавядаць вось той аўдыторыі, дзе яна тусуецца, дзе яна знаходзіцца, чым яна жыве і гэтак далей. Вось наступны пункт – гэта пасланне. Ну, насамрэч, часам яно бывае, часам яго вельмі складана прыдумаць, але ў чым яго фішка? У тым, што пасланне будзе адлюстроўваць вось разуменне аўдыторыі, канала, таму што калі гэта ўсё ў электроннай форме, вядома, гэта будзе вельмі складана папяровы носьбіт распаўсюдзіць у электронным відзе. Ну, вось гэта таксама, ну, напрыклад, як можа гучаць нейкі месседж, да, вось, направім графаманства ў правільнае русло, да, вось, гэта можа быць адзін, ці там каней на пераправе не змяняюць, каня на пераправе не змяняюць, да, вось гэта такія пасланні, якія робяцца камандай перад нечым, да. Вось, ну і пераходзім да асноўнага, 9-я хвіліны падкаста, пераходзім да асноўнага, але яно апошняе. Чаму апошняе? Гэта вось мэта, смарт так званы. Таму што калі вы праходзіце праз вызначэнне накіраванасці, аўдыторыю, графік, каналы камунікацыі, ключавое пасланне, адразу адбываецца разуменне таго, што будзе на выхадзе, да, вось гэтага так званага смарт. Наколькі спецыфік, гэта значыць дакладна, выразна, сфокусавана, адлюстравана вось ваша мэта.
наколькі яна вымяральна. Ну, вось гэта так званыя розныя вымяральнікі, вы хочаце там пакарыць увесь свет, вы хочаце выратаваць жыццё толькі 10 кацятам, ці вы хочаце, напрыклад, захапіць аўдыторыю там ВКонтакце 20 000 карыстальнікаў, якія цікавяцца адкрытымі і свабоднымі тэхналогіямі. Да? Вось такія думкі наконт вымяральнікаў. Пасля ідзе ў нас вось гэты attainable, гэта значыць дасягальнасць. Ну, вядома, што напісаць аперацыйную сістэму гэта рэальна, але недасягальна. Вось. Таму дасягальнасць звычайна правярае вось вашы рэсурсы, пэўныя каналы камунікацыі, які былі вось абраны, і, вядома, значыць, графік, да, таксама графік, таму што калі вось плануецца, напрыклад, нейкая кампанія на 1 ці 2 месяцы, вось гэта, ну, рэальна гэта одна, максімум 2 падзеі, таму вось гэта дасягальнасць, ці магчыма дасягнуць вось тое, што запланавана за 2-3 падзеі, напрыклад, ці там за 5 розных улётак, ці налепак, ці нейкая супер відэаролік, які лайкне там вы і 3 вашых сябры, да? Вось гэта такое пытанне. Ну да, час time-bound, гэта значыць абмежаванасць па часе, звязаны з часам. Вось вы вызначаеце 2 месяцы, 3 ваша кампанія, колькі у вас хопіць здароўя і рэсурсаў. І апошняе гэта рэалістычнасць. Ну, рэалістычнасць, яна, я ўжо казаў, што вось пабудаваць касмічны карабель рэалістычна, паляцець на Марс, ну, амаль рэалістычна, але, напрыклад, зрабіць буклет і яго распаўсюдзіць сярод мэтавай аўдыторыі, напрыклад, студэнтаў 5-х курсаў, гэта вельмі рэалістычна. Вось і гэта ўсё збіраецца, усе вось гэты папярэднія пункты збіраюцца у мэце, якая вось заключаюцца ў абрэвіатуры SMART. І так, паўтарусь, сённяшні выпуск быў сфокусаваны на вырашэнні вось праблемы пошука піяршчыкаў для арганізацыі. Вось, і як атрымалася зразумець, піяршчык гэта, умоўна кажучы, той элемент, які вось можа сабраць усе гэтыя крокі ў адну нейкую агульнае разуменне, якое называецца камунікатыўнай стратэгіяй. Але калі прыглядзецца вельмі уважліва, камунікатыўная стратэгія складаецца са штодзённай актыўнасці вось розных праектаў. Вось гэта выбар накіраванасці, гэта абранне аўдыторыі, гэта абранне пэўнага графіка, вось, у якім будзе ўсё адбывацца, і падзеяў, графіка падзеяў. Другое, гэта каналы камунікацыі, куды як усё будзе даводзіцца да аўдыторыі. Гэта вось так званае пасланне, што будзе цэнтральнай часткай, што людзі, якая вартасць дадасца вось пасля таго, як гэта камунікатыўная стратэгія рэалізуецца на практыцы, што атрымае грамадства, тая частка грамадства, з якой мы працуем. І апошняе гэта мэта. Вось, мы прыходзім да мэты апошняй, і мы яе фарміруем апошняй, абапіраючыся на рэалістычнасць, на вымяральнасць, на дасягальнасць, на вельмі фокусаванасць інтарэсаў. Ну вось, гэта, умоўна кажучы, тое, чым хварэў Фаланстер мінулыя некалькі, ну, можна сказаць, год, але мы прыйшлі да гэтага і паспрабуем у бліжэйшы час абкатаць вось гэтую схему. Таму, умоўна кажучы, гэта все будзе бачна на практыцы, наколькі мы чамусьці навучыліся. Я спадзяюся, сённяшні падкаст быў карысны не толькі нам, Фаланстеру, але і тым, хто глядзеў вось нас і глядзіць дагэтуль. З вами быў вялікі біт, гэта 19-й выпуск кухні Фаланстера, падышоў да завяршэння. Усё, пакуль.